Арганізатарамі першых партызанскіх атрадаў былі акружэнцы, якія папалі ў Навагрудскі кацёл. Першыя атрады пачалі фарміравацца ў 42-м годзе. Яны былі вельмі малыя і налічвалі каля дзясяткаў чалавек. Потым, з вясны 42-го года, некаторыя партызанскія атрады пачалі аб'ядноўвацца ў партызанскія групы. Напрыклад, партызанскі атрад «Панчаткі» у вельмі кароткі тэрмін змог сфарміравацца ў партызанскую групу. І таксама гэты партызанскі атрад у будучым вызначыўся тым, што ён прымаў удзел у падрывах 36 эшалонаў. Таксама яны займаліся тым, што вызвалялі мясцовае насельніцтва ад высылкі ў Германію, таксама ад забойстваў. Партызанскі рух актывізаваўся на Навагрудчыне ў 43-44 годах. На тэрыторыі Наваградка дзейнічала 36 партызанскіх брыгад, якія складаліся з 26 партызанскіх атрадаў. 6 партызанскіх брыгад – гэта брыгады імя Дзяржынскага, Сталіна, Чапаева, Кірова, а таксама 106-й асобы атрад і Першамайская брыгада. З развіццём партызанскага руху на Навагрудчыне таксама развіўся і цэнтралізаванае кіраўніцтва, якое кіравала дзейнасцю гэтых партызанскіх атрадаў. Сярод навагрудскіх партызан хацелася б зазначыць заслугі Міхася Белуша. Гэта малады партызан, разведчык, які ва ўзросце 19 год загінуў 16 чэрвеня 1944 года, калі каля вёскі Купіск яны прынялі бой з варожым войскам. Ён закрыў сваім целам варожы дзот. Пасля вайны астанкі Міхася Белуша былі перазахаронены ў Карэлічах. Таксама трэба зазначыць дзейнасць камандзіра атрада падарнікоў Кастрычніцкага, гэта Віктара Валчэцкага. Ён загінуў 8 чэрвеня 1944 года, калі яны прынялі бой каля вёскі Малая Ізва. Ён усяго не дажыў 1 месяц да вызвалення Наваградка. З актывацыі партызанскага руху на Навагрудчыне варожая армія вырашыла правесці карную аперацыю па знішчэнню партызанскіх атрадаў на тэрыторыі Навагрудчыны. Сама аперацыя атрымала назву «Герман». У акружэнне папалі 4500 партызан. Гэта былі яўрэйскія, польскія і савецкія партызанскія атрады. У ходзе гэтай аперацыі таксама пацярпела і мірнае насельніцтва. Шмат было вывезена на прымусовыя працы ў Германію, былі спалены вёскі. Таксама шмат людзей было расстраляна за сувязь ці дапамогу партызанам. Аперацыя «Герман» яна пацярпела паражэнне, так як нямецкія войскі не змаглі знішчыць партызанскі рух на Навагрудчыне. У той же самы час партызаны яны яшчэ больш актывізавалі сваю дзейнасць і сталі дзейнічаць больш рашуча. Таксама нашы землякі яны прымалі ўдзел у вызваленні гарадоў Еўропы. Некаторыя з іх былі ў войску польскім і прымалі ўдзел у вызваленні Варшавы. Іншыя таксама былі ў радах тых, хто ішоў на Берлін. І таксама некаторыя з нашых землякоў яны леглі у баях пад Монте-Касіно.